Гэты праект буйнейшай у краіне онлайн-пляцоўкі аб'яў куфар і інтэлектуальнага квіза мазгабойня. Да незвычайнай бізнес-гульні далучыліся каля 100 прадстаўнікоў малога і сярэдняга бізнесу, рамеснікаў і тых, хто толькі пачынае задумвацца пра сваю справу. Адказы на пытанні пра магчымасці онлайн-бізнесу і патрабаванні заканадаўства госці атрымалі ад спікераў, юрыстаў, спецыялістаў падатковай службы і пляцоўкі бясплатных аб'яў куфар. Інтэрнэт-пляцоўкі цікавыя для жыхароў Брэсцкай вобласці, і пацверджанне гэтаму лічбы. Каля 20% аб'яў на куфары паступае с нашего региона. Мы видим такую закономерность, что есть определенное количество предпринимателей, которые интернет уже прочувствовали и получают там больше 50% заказов своих из интернета, и они сейчас активно растут. Не надо интернета бояться, туда нужно идти пробовать, а мы подскажем вот очень простой такой гайд, раз, два, три, что нужно сделать, чтобы не обжечься. Пасля наведвальнікаў запрасілі да ўдзелу ў інтэлектуальнай бізнес-гульні. За большую колькасць правільных адказаў прыз 20 тысяч куфаў, якія можна выкарыстаць на развіццё свайго бізнесу ў інтэрнэце. Такую суму, напрыклад, купіць на тое, каб размяшаць тавары на пляцоўцы куфар на працягу года.